Вітаю. Вітаю всіх, хто долучився. Зараз поглянемо, там, здається, все пішло. Зараз дочекаємося ютубчик. Все пішло. Зараз я тут трошки приберу гук, щоб не заважав мені. О, все. Чудовно. Чудовно. Так. Отпишите там, коли що, як коли щось там раптом не працює. Але, мені подається, все має працювати. Так, мікрофончик трошки приховаємо. Вітаю одразу Дар'ю Кірі у чаті на Ютубі. Паралельно йде трансляція і у TikTok. Бо там просили. Ось, у Ютубі все 10 з 10, значить і у TikTok так само все буде добре. Почнем одразу не з новинок, почнем з того, що у нас вітаю, ось, до речі, Олексія Кузьміцького і пана Ікса на різних платформах. Шматлікі і разнастайні. Ось, почнем з того, що ви думаєте, а що це за плашечка така, де вже 21 740 гривень назбиралося, і Анну Білпол ми так само вітаємо, як і Варшавське ТЦК. А гэта збор на FPV-дроны для беларускага добровольчага корпуса, які мы ладзім разам з Тимуром Філоненком, украінскім блогером. Ось, тому приймайте уділ. До речі, в описанні відео у Ютубі, у TikTok, на жаль, там немагчыма гэта ўсё зрабіць, тому що гэта китайцы рабілі. Ось, а у Ютубе все есть, описание есть, и спосылка на банку есть у ТикТоці. Ось там это збор розыгрыш, тому удзельнічаюць усе абсолютно донаты, неважно якой колькасці. Ось, тому накидывайте. Разыгрываются призы разностайные, там и лампа з міни 82-мм і розмаляваныя, зараз адкажу на пытанне з тиктоку, і размаляваныя тубусы, і патрыятычныя украінакаляровыя свецільнікі, і класны тубус ад 120-й міны, у якім можна щось пераносіць, ён такі з ручкай раскручваецца вуглю. Шикоўныя прызы. Прызоў багата, удзельнічаюць усе гэтыя самыя. Усе донаты удзельнічаюць. Вітаю таксама Наталью Поліщук, вітаю таксама у чаце. Адкажу там на пытанне з тиктоку, з якога ўзросту вучыўся беларускай мове. Не вучыўся беларускай мове, сама вучылася. Я не размаўляў па-беларуску. Упершыню, напэўна, я сутыкнуўся з беларускай мовай у другім класе, таму што першы клас я вучыўся яшчэ ў Мінску, а потым на 2 гады мяне завезлі ў вёску, і ў вёсцы я ўжо вучыўся па-беларуску, таму што там усе прадметы выкладалі па-беларуску. Потым у 4-й клас я зноўку павярнуўся ў Мінск, дзе зноўку мне прыйшлося перавучвацца на такія прадметы, як матэматыка, напрыклад. Таму што я ўсе гэтыя тэрміны на той момант ведаў па-беларуску, і мне было складана перабудавацца на тое, каб там гэтыя дзейнікі, выказнікі там і так далей, множнікі, называць іх па-расійску. Ось, але, ну і беларуская мова, як з'явілася там у праграме навучання беларускай мовы, так я і вывучаў. Нідзе, акрамя школы, беларускую мову я больш не вывучаў. Ось, таму ось так, вёска це не хутар, вёска це село. Ну, калі там, я не знаю просто цих украінскіх тэрмінаў. Ось, у нас есть, ну, по-беларуску ідзе горад, потым ідзе пасёлак гарадскога тыпу, потым вёска. У нас няма, ну, сяло гэта ўжо щось яшчэ менш за вёску. Я не ведаю там як там гэта адміністрацыйным кодексам, як там гэта ўсё ўлічваецца, як адно ад другога там адрозніваецца, там, напэўна, колькасцю жыхароў. Але якой колькасцю я не ведаю.
Так, що тут ви. Скрипіна закінчився терсрачем. Не знаю, мені боляче глядіть на Скрипіна, ефіри Скрипіна, особливо там, якщо він там некого хлопчика знайшов. І мені здається, він його взяв спеціально, як би, постійно його бичувати. Тому що він постійно, скажімо так, Скрипін на його фоні виглядає там, я не ведаю, там, кандидатом наук неких. Тому я не можу гэта глядеть. Ось, і усприймати нормально. Так, тому нагадую, тут, над чатиком, в Ютубе, а у TikTok, на жаль, не влазить этот кадр, потому что там вертикальные відео. Ось, а у Ютубі воно трошки шей, тому тих, хто глядить на Ютубі, ось тут бачите посилання на банку, на 2 FPV-дрони на БДК. Так, і, до речі, одразу откажу, что там я не ведаю, кто, бо мне не приходит только сповещение, летом не пишет, кто задонатил мне на минулом стриме 100 гривен. 100 гривен мне задонатили. Я на 100 гривен додал своих 44 гривни и набыл лямки. Лямки для спортзалу, такие штуки на руку опранаешь, там такая как петля. І потім там до грифу штанги або до ручок тренажеру, ну, щоб тягнути можна було більше, чим можуть утримати пальці. Тому що я там дійшов до такого, що я можу тягнути більше, але утримати більше не можу. Тому ось ці лямки мені дуже допоможуть. Тому ось за 100 гривень за минулий донат я справоздачу здав. Так, щось ви тут у вас полетіло на ютубі в чатику. Скрипін взяв собі подавана. Так, ви їсте якісь спортивні добавки? Є. Ну, не то, що там гэта спортивні некие добавки. Ну, гэта звичайно вітамін Д. Это стандартно, тому що, ну, ён дапамагае, напрыклад, ад спазмаў, ад судорогаў і так далей, тому що мені була судорожність у мышцах, тому я почав приймати, власне, D3. Ще я приймаю креатин, моногідрат називається. Креатин, ён, по сутності, попросту повеличує витривалість. Ну, трошки легче стає тренуватися, він ніяк не впливає. І я уживаю ще протеїн. Ну, це, звичайно, білок. Там одна ця мерна лыжка, скільки там, на 43 грами, і на виході отримується 23 грами білку, то, в принципі, ну, не так шмат. Ну, тому що дешеве. тому що танні протеїни, звичайно, у якісному протеїні більше за 63%. Все, що більше 60%, коли протеїн від власної ваги, більше 60% йде саме білок, чистого білку, це лічиться, що це добрий протеїн. Ось, мені танний протеїн, тому що на дорогий протеїн у мене немає грошей. Ось, тому ось такі, але які є. Так, вітаю ще Юлію Маркову, здається, впершиню у нас на ефірі у Ютубі. Це є 100 гривень, до речі, буде. До речі, де тут? Тут ми... О! Права здача. Ось ці лямки, ось так вони виглядають. Ось так ти їх на руку. Ні. А отак піддягаєш. Я тут це більше для лівої руки. Ось так, щоб зручно було для правої. Так на руку надягаєш, потім ось так, оп, сюди йде гриф. На гриф це все намотується і так тримається. Ну і простій тягнути, бо якби не дає оторватися. Бо не завжди, ну, звичайно, вживають їх на становій тягі, коли штангу піднімають, але мені вони потрібні для тяги
верхняга блоку і гарызантальнага блоку, калі хтосьці шарыць, што гэта такое, потому что, ну, там ідзе такая вага, што, ну, як бы ты пальцамі не можаш утрымаць. А гэта, скажем так, практыкаванне на спіну, дзе мае працаваць спіна, там на спіне вялікія мышцы, яны любяць вялікую вагу. І калі ты не будзеш папросту павялічваць вагу, просто спіна і расці не будзе. Таму я набыў лямкі. Ну, не думаю, што там 140 гривень гэта так шмат. Ось, таму магу сабе дазволіць у адрозненні ад дарагога пратэіну. Так, ну, пачалі ўжо тут всялякія такія размовы. Нагадваю, збор на FPV-дроны для беларускага добравольчага корпусу на 2 FPV-дроны, збор розыгрыш, апісанне у гэтым самым. Апісанне таго, што разыгрываецца пад відэа на Ютубе або ў тэлеграм-канале. Хто не падпісаны, ось тэлеграм-канал майже такі, толькі без апошняга реор. А гэта мой уласны тэлеграм, можете туды, калі што, ёсць якісь пытанні напісаць, а калі вы ўжо закінулі сюды столькі, што лічыце, што ўжо колькі можна туды закідваць, можете закінуць от сюды. Гэта уласна моя картка мне на пратэін, калі можна так сказаць. На пратэін, на малако, на кісламалочны сыр. Все гэта я набываю, таму што здоровое харчевание, оказывается, не так, ну, не это самое, не дешевая справа. Так, ну, давайте тады ўжо пераходзіць сама да навіну. Ось літаральна падчас мінулага эфіру там прыйшла навіна про тое, што Камала Гарріс будзе кандыдатам ад дэмакратычнай партыі на прэзідэнцкіх выбарах у Сполучаных Штатах Амерыкі. І здавалася б, што некаторыя маглі падумаць, што ўсё гэта там нейкі правал, фіаска і гэтак далей, зараз там пачнуцца нейкія падзелы там галасоў выбаршчыкаў і гэтак далей, але насамрэч гэтая змена дала досыць пазітыўны штуршок. Ось, чым гэта, уласна, чаму і на якой падставе я, уласна, пра гэта кажу. Таму што там ёсць такая платформа, не памятаю, як яна называецца, дзе кандыдаты у прэзідэнты збіраюць грошы. І гэта афіцыйна там называецца. І гэта адкрытая платформа, і там папросту ты, хто жадаюць, могуць там данаціць. Данаціць на ось гэтых кандыдатаў, якіх яны падтрымліваюць. І як не дзіўна, літаральна за сотні, пасля абвяшчэння, што не Байден будзе, а Камала Гарріс, гэтая платформа сабрала амаль што 50 мільёнаў долараў. 50 мільёнаў долараў сабрала адкрытая данатная платформа для вось гэтых удзельнікаў выбараў, і гэта быў проста рэкорд. Прычым рэкорд не тое, што там за сотні столькі збіраюць. Там некаторыя за ўсю сваю кампанію праз гэтую платформу столькі не збіралі. Колькі сабрала Камала Гарріс папросту за 24 гадзіны, літаральна. Што досыць паказвае пра тое, што ўсё ж такі ёсць розум яшчэ там у амерыканскіх выбаршчыкаў, таму што, ну, давайте казаць шчыра, абіраючы паміж двумя старымі даўбаёбамі, нема бажання абіраць, мабыць, у кагосьці. І не выключна, што некаторыя папросту не збіраліся нават ісці на выбары, таму што, ну, што там абіраць? Я кажуць, што так гаўно, што так насрана. І уласна, гэта і была сітуацыя з выбарамі ў Сполучаных Штатах на момант, калі балатаваліся Байден і Трамп. Бо ні адзін, ні другі не выклікаў ніякага даверу, і, скажем так, і адзін, і другі аднаго і другога лічылі старымі тупымі маразматыкамі. Калі Трамп яшчэ быў больш-менш бадзёры маразматык, бо ён маразматык не таму, што там яго шосці з галавой, а таму, што ён папросту трошкі ебобо, скажем так.
яму за 70, але ён там нейкага альфача граецца. Ну, а Байден попросту уже все, яго пачало попросту плавіць, ён пачаў там блытаць людзей, блытаць прозвішчы, блытаць пасады і гэтак далей. Ну, і таму галасаваць, за каго там галасаваць. Ось, а тут з'явілася Камала Гарріс. Камала Гарріс, якая маладзейшая за іх абодвух, не разам узятых. Ось, і такі досыць сабе кандыдат. Чым ён можа быць прываблівы, нават не тое, што там падзеляцца неяк галасы, а у чым можа быць плюс сама гэтага кандыдата, сама Камалы Гарріс? У тым, што выбаршчыкі, якія ўвогуле не планавалі ісці на выбары, яны на гэтыя выбары пойдуць. І пойдуць не для таго, каб прагаласаваць за Трампа, а для таго, каб прагаласаваць за Камалу Гарріс. І гэта можа даць вельмі моцны штуршок. Таму што нават калі там некаторыя дзесьці яна можа згубіць з адсоткаў з таго, што некаторыя дэмакратычныя выбаршчыкі, не дэмакратычныя, а, скажем так, партыі дэмакратаў там могуць не пайсці на выбары, таму што им не падабаецца Камала Гарріс, таму што яны хацелі там Байдена, або там Мішэль Абаму, а потом каго-небудзь яшчэ іншага. Але гэта не азначае як бы правалу, таму што ну, у любым выпадку выбаршчык-дэмакрат, які адчувае сваю адказнасць за тое, хто будзе кіраваць краінай, ён хутчэй за ўсё ён пойдзе на выбары і прагаласуе за прадстаўніка сваёй уласнай партыі. Ну, інакш які сэнс яму быў увогуле далучацца да гэтай партыі, каб не галасаваць за прадстаўніка гэтай сваёй партыі, нават калі там ён чымсьці можа яго не задавальняць. Але самы большы штуршок можа даць тое, што праз змену гэтага кандыдата большасць выбаршчыкаў, якія не збіраліся галасаваць, а па апытаннях там увогуле самы нізкі адсотак, выбачце, самы нізкі адсотак за ўсю ледзь не гісторыю выбараў у Спалучаных Штатах збіраліся ісці галасаваць. Там менш за 50, 46-47 адсоткаў увогуле выбаршчыкаў толькі збіраліся ісці на выбары. Гэта просто увогуле просто гэта нішто в параўнанні з тым, што мала быць у дэмакратычнай краіне. Ось, і таму вось гэтая замена сама Байдена на Камалу Гарріс, яна досыць зручная, таму што тыя выбаршчыкі, якія не планавалі ісці на выбары, а іх большасць, чым тых, хто планавалі, збіраюцца ісці, могуць пайсці галасаваць, і галасаваць яны пойдуць не за Трампа. Яны пойдуць галасаваць за Камалу Гарріс. І уявіце сабе ось гэты ось адсотак, які больш нават. Калі ось нават узяць ось, ну, скажем так, прасцей было лічыць, 50% збіралася. Ну, хаця там 47, 46 з нечым там адсоткаў збіралася ісці галасаваць, ну, мы возьмем 50, палова. Гэтыя выбаршчыкі падзяліліся ну, таксама напапалам, дзесьці там плюс-мінус 50% кожны з кандыдатаў атрымліваў. Ось. І калі ось да гэтых 50% чвэрць, гэта ну, літаральна чвэрць ад усіх выбаршчыкаў, якія збіраліся ісці на выбары, кожны кандыдат меў чвэрць у колькасці, не ў адсотках, у колькасці чвэрць усіх выбаршчыкаў збіраліся галасаваць або за Трампа, або за Байдена. Ось. Яшчэ 2 чвэрці увогуле ні за каго не збіраліся прагаласаваць. І калі ось нават гэтую адную чвэрць з тых, хто не збіраўся галасаваць, яны прыйдуць галасаваць, і яны прагаласуюць, вядома ж, не за Трампа, таму што за Трампа яны не збіраліся галасаваць, а прыйдуць галасаваць за Камалу Гарріс, то гэта 100% перамога будзе. І з кропкі гледжання нават маркетингу, калі там не... Ну, я рахую, што ўсё ж таки там разумныя людзі у штабе Камалы Гарріс, і яе асноўнай задачай мусіць быць зараз не там нейкая там
ачарненне Трампа, там ці змаганне там з праграмай нейкай Трампа і так далей. А сама тое, каб прыцягнуць да выбараў тых выбаршчыкаў, якія не збіраліся ісці на выбар. Таму што вось гэты адсотак выбаршчыкаў, які не збіраўся, ён будзе вырашальным. Не тыя, хто збіраўся галасаваць, бо з тымі, хто збіраўся галасаваць, там плюс-мінус все зразумела, яны дзесь 50 на 50 і падзеляцца ў выніку. А вось тыя, хто не збіраўся галасаваць, яны не збіраюцца галасаваць, таму што ім і Трамп не падабаецца, таму што ён, ну, ебануты, скажем так. І Байден іх ужо не задавальняў, таму што ён якого ўжо паплавіла, грубо кажучы. Ось, і таму яны не збіраліся галасаваць. А тут бах, і Камала Гарріс з'яўляецца ад дэмакратычнай партыі, ад досыць такого ўплывовага руху. Таму тут все можа быць, от саме вось на гэта я б накіроўваў асноўныя высілкі штабу Камалы Гарріс. Гэта на тое, каб прыцягнуць да выбараў выбаршчыкаў, якія не збіраліся галасаваць увогуле. Таму што калі яны прыйдуць, яны, вядома ж, прагаласуюць не за Трампа. Што для Камалы будзе плюсам. І чым жа Камала Гарріс лепшая за Трампа ці нават лепшая за Байдена? Напрыклад, адразу Камала Гарріс абвясціла пра тое, што Расія гэта вялікая страна, вялікая па памерах страна, Украіна крыху меншая страна, і Расія, як большая страна, напала на Украіну. І гэта ёсць парушэнне міжнародных законаў. То бишь яна вызвала расійскую агрэсію супраць Украіны. Што дае зразумець, што ну, ніякіх там давайте зупынім гэтую вайну, нам у свеце патрэбны мір, ніякіх такіх заяваў ад яе чакаць не варта. Таму што ну, зразумела чаму, таму што яна вызнае, што Расія, па сутнасці, акупуе тэрыторыі, робіць гэта ў парушэнні ўсіх міжнародных там законаў, правілаў і так далей, і таму вызнаваць гэтыя тэрыторыі расійскімі Сполучаныя Штаты не збіраюцца. Вось, якім чынам там будзе дапамога пры Камале Гарріс надыходзіць да Ўкраіны, гэта ўжо там іншыя трошкі пытанні, але я перакананы, што гэтая дапамога будзе. Чаго нельга сказаць пра тое, што будзе з Трампам. Таму што калі прыйдзе Трамп, там увогуле ніхто не ведае, што там будзе. Таму што там Трамп можа паехаць да Пуціна і дамовіцца з Пуцінам. А можа паехаць да Пуціна і не дамовіцца з Пуцінам. І тады паслаць, умоўна кажучы, Пуціна і там сказаць, все, Украіна лепшая краіна ў свеце пасля Сполучаных Штатаў і make Ukraine great again разам са Сполучанымі Штатамі. Таму, ну, адзіны мінус, скажем так, Трампа у ягонай непрадбачнасці, таму што немагчыма прадбачыць, што ён там зробіць. І таму у гэтым выпадку Камала Гарріс лепшая за Трампа. І усялякія там планы Трампа пра спыненне вайны за 24 гадзіны выглядаюць як папросту такі, ну, як я казаў, што ён там у сваі там 70 з плюсам гадоў спрабуе быць альфачом. Такім, я там все разрулю, яшчэ нават не, як ён сам казаў, яшчэ нават не ўваходзячы ў Белы дом, я ўжо разрулю всю сітуацыю, все будзе так, як я скажу. Толькі на адным палавым органе некаторыя людзі гэтага самага Трампа могуць вярцець. Таму ось так. Так, давайте почитаем ваши комментарии, вы там настрочили. Так, вона реально може виграти. Ну, зрозуміло, може, бо жінки президента в США ще не було. Ну, здається, не було. Так, там індійська астрологія, так. Угу. Так, Обама офіційно підтримали Камалу. Ну, у них просто шансу не було там не просунуться і обратися з демократичної партії, тому що і впливу у їх уже такого нема. І все ж таки у Обами, навіть коли там Мішель Обама б балотувалася, у її все ж таки був би адмовний рейтинг. Тому що вона підтягувала, як кажуть, по замовченню рейтинг Обами.
Бо, скажімо так, Обама, як і Барак, там не користався якою там звишпідтримкою у Сполучених Штатах. Ось тому навряд чи б це все там удалося. TikTok любить Камалу Гарріс. Мабуть, напевно. Мені ще не потрапляла Камала Гарріс у TikTok. Гарно подарунок. Так, статистику навіть. Так про цю статистику я вже казав, там, здається, вже 2 ефіри я про цю статистику казав, тому що десь, просто десь сплило, я побачив, і все, ну, і просто запам'ятав. Що не настільки старий ні Байден, ні Трамп, ще щось там в этой лысой пустой голове щось ще там ворушиться і щось там аналізує, сприймає, запам'ятовує і видає. Так, у Трампона там навіть паніка почалась. Ну так, тому що це стрілянина, яка мала стати хедлайнером новинок, і вона вельми хутка, скажімо так, заміна Байдена на Камалу Гарріс вельми хутка перекрила всю эту стрілянину. Все гэты класныя фоточки Трампа з простреленым вухом, все гэта вельмі хутка дайшло на другі план і вельмі хутка забылася, тому що іншы хедлайнер у навінах з'явіўся. І таму там сапраўды, мабыць, і тая ж самая паніка у штабе таго ж самага Трампа могла з'явіцца, тому што все вельмі небяспечна можа быць для яго. Нават тое, што яго там выпраўдалі ў нейкім судзе, таксама не настолькі яго рада. Так, бачила Бейонсе з олімпійською зборною США. Далі після того, як скончимо з основними новинами, там про Олімпіаду, це просто трешак. Можна у підрозділ білоруського трешаку додати ще трешак, який там на Олімпіаді відбувається. По суті, Камалі нічого такого не треба робити. Трамп сам зараз себе закопує, а молоде покоління її любить. Ну, напевно, так, тому що, не те, що там її любить, я просто підтримаюсь, тому що, в будь-якому випадку притомний чоловік, навіть коли цей чоловік жінка, будь-який притомний чоловік буде ліпше, ніж за непритомного. А Трампа до ліку притомних складано віднести. Ось, навіть коли там по всіляких там лікарських він проходить. ВЛК передвиборче. Навіть на сьогодні тренди її команди використовує проти Трампа. Ще росіяни кажуть, що Аляска ісконна їхня. Вони її продали. Я насамрэч не пам'ятаю, ці то її там у оренду здавали, ці то продали эту Аляску. Не цікавився, бо мені, справді, не цікаво було в цей момент. Ось, але те, що Камала Гарріс зараз там у тренді, це вогонь не виключно. По правді, в них там така війна була з індіянцями. Індіянці Аляски просто вирізали всіх росіян. В них не було чому контролювати Аляску, тому вони їх туди... це інший континент вовлі, тому що там і від Москви, від серця Росіюшки далеко, і тому контролювати це все було вельми складно. Тому і продали, напевно. Вона завела сторінку в TikTok і набрала за пару годин 10 мільйонів підписників. Це ж не Порошенко. Сука, я як згадаю, не можу просто з єгоних тиктоків, це просто жах. Ось, але хтось дивиться, що це сміття, це просто... Все, продали, та й продали, що там говорити. Так, ТЦК після всіх цих судів нехай не розповідають нам про корупцію і верховенство права. Там, хоча за все, просто щось там не змогли довести, бо у них така процедура, що у них всі докази, які там
суде, яны там павінны быць там просто там адсоткам. Іх нават калі ты здабыў нейкі доказ, але ты здабыў гэты доказ незаконна, напрыклад, ты там залез у сейф, а ў цябе не было паперкі, згодна з якой ты маў права залезці ў гэты сейф, то гэта не лічыцца, што гэта доказ. Гэта тое, што ты знайшоў у гэтым сейфе, не маючы падставу капацца ў гэтым сейфе, гэта ў іх лічыцца не як доказ. Нават калі там тваё чыстасардэчнае вызнанне правіны будзе, все адно яны не могуць лічыць яго як доказ. Ну, такая сістэма. Таму вось, мабыць, таму яго і выпраўдалі. Так. Коррупция есть скрізь, просто межи цієї коррупції, от в чому проблема. Що-то вам, білорусам, всі наші гетьмани не подобаються. Чому всі? Я не ведаю, я маю тільки супроть некоторих там. Наприклад, то, що про що ви кажете, про те, що там хтось писав про те, що там Богдан Хмельницький некие білоруські городи і вёски там винищав. Я, наприклад, не пам'ятаю такого. Історії, мабуть, я просто не настільки там удосконалювався в эту історію, каб ведаць про те, що там Хмельницький щось там винищав білорусів і литовців. Подчас там Великого князства Литовського, наскільки я розумію. Я і супроть Богдана Хмельницького нічого не маю. Як нічого не маю супроть Волынской резни і так далее. Тому що це все історія і історія для істориків. Тому такое. Так, я це розумію, але за справу про штурм Капітолію навіть не було суду. Ну, там така справа, насамрэч, була з гэтым штурмом Капітолію, ён мог сказаць, што як бы і не ён там гэтым всім кіраваў, а там просто там ягоныя там паплечнікі, щось там не так зразумелі і так далей. Там такая размазаная, карацей, ситуація. В Трампа класны зубасты адвакаты. Ну і гэта таксама, таму што як бы ад таго, як сама гэтыя адвакаты тыя ці іншыя доказы будуць падаваць ці абскарджваць у судзе, ад гэтага шмат чаго там залежыць. Бо сама праз гэта успрымаецца інфармацыя тым жа суддзёй ці там судом прысяжных і так далей. Таму адвакаты ў Сполучаных Штатах і атрымліваюць, якасныя адвакаты атрымліваюць такія шалёныя грошы за сваю працу, калі яны правда якасныя. Порошенко мені нагадує Ливон. Ой, це да, я ось зараз згадав цей фільм, якраз не так давно вспливав мені в рекомендаціях, я згадав, це Ливонка 100%. Так, якщо я не помиляюся, то під час повстання Хмельницького було вирізано 20 тисяч євреїв, але, на жаль, там теж є певні нюанси, як в історії в цілому. Ну, тому, кажу, історія це для істориків. Мені зараз там розбиратися, хто там кого вирізав, тому що я знаю, що і Білорусь вела захопницькі війни, не то, що там захопницькі війни, а Білорусь долучала території. Велике князство Литовське долучало до себе території України. І так там не казалося про якісь некі там буйні зутички, саме воєнні. Але це не означало, що їх не було. Про їх, магчыма, просто офіційна історія про їх замовчує. А там, мабуть, там щось когось і вирізали навіть і білорус. Тому, якби, історія для істориків. А то, що справді важне в історії, яно і засталося в історії. Коли про гэта не написано подробязно. Наприклад, про Холокост. Про Холокост написано, значит, это істотная подія. Тому що это, так. Про що там ще такое? Буйное узгадать. Не пам'ятаю. Холокост, напевно, самое такое. Про сегрегацию Сполучених Штатів. Это так само важно. А то, що там десь колись там хтось з кимось воював і
все калісьці з кімсьці ваявалі. І зразумела, што не бывае войнаў, дзе ніхто не загінае. Таму неяк засуджаць за гэта, ну, выбачце, такое собі. Це я зараз випендрюсь своїм дипломом історика, який я ледве закінчив. О, пані Наталі, ви б чули, скільки до мене було претензій через Волинь в Варшаві. На щастя, переважно від малограмотних людей. Ну, так, тому що хтось чув, що о, Волинська різня, все, пізда. Пізда, всі хахли там, підараси, і ми пшеки, курва, добре панство. Ну, а ніхто ж, ну, якби там, що за чого там почалося. Ну, я не історик, я не знаю. Але коли там хтось когось там вирізав у такої кількості, напевно, він мав на це підстави. Зараз там щось пред'являть за будь-які там війни, які були в минулому, ну, це не серйозно. Так, давайте до наступної теми, яка так само цікава, яка так само зв'язана з Сполученими Штатами. Гэта план миру ад былога канцлера Помпео. Даў ён інтэрв'ю Вашингтон-Пост, калі не памыляюся. Ось, і там ён сфармуляваў просто, ну, усё як на далоні, скажем так, выклаў для тупых, як кажуць. Ось, і ёсць яго там і план на рахунак, скажем так, што павінна адбыцца, каб можна было пачаць перамовы паміж Украінай і Расіяй, і як варта паводзіць Сполучаным Штатам сябе, што саме наступны прэзідэнт мае зрабіць у адносінах да Украіны. Так, і давайте, уласна, пра гэта я вам і распавяду. Першыя умовы, пра якія можна казаць, што штосьці там можна распачынаць нейкія перамовы. Так, буду чытаць на украінскай, таму большасці будзе зразумела. Умовы, якія неабходныя для выканання, для таго, каб пачаліся, можна было б хаця б размаўляць пра перамовы. Першае, гэта Украіна нарощуе значны сілы абароны, щоб Росія більш ніколи не нападала. Ніхто не визнає російської окупації та заявленої анексії будь-яких українських територій. Крим демілітаризовано, Україна відновлюється коштом репарацій із заморожених резервів Центробанку Росії, а не з доларів платників податків США. Україна якнайшвидше приєднується до НАТО, щоб усі європейські союзники взяли на себе тягар її захисту. Європейський Союз має швидко прийняти Україну та допомогти їй модернізувати та розвинути економіку. Як кажуть, мінуси. Я, наприклад, не бачу мінусів. Давайте пройдем по пунктам. Это то, что, по-перше, что дотычится неких международных магчимостей. Это то, что ніхто не визнає окупованої території. Ну, їх, здається, і так. Ніхто не визнає, окрім навіть Китай. Навіть Китай не визнає окупованих територій. Ось, і ті, принаймні, замовчує. То, що він їх офіційно не визнає. Хоча, здається, ось, коли під час візиту Кулеби на гэтым тыдні ў Кітай, там лунала такая заява, што Кітай не вызнае з гэтых акупаваных тэрыторый, анексаваных, не вызнае іх частіну Расійскай Федэрацыі. Што, дарэчы, для Расіі досыць болеча адносна Кітаю. Ось, таму, скажем так, на міжнародным узроўні нічога з гэтага не мае быць вызнаным. Крым мусіць стаць дэмілітарызаванай тэрыторыяй. Здаецца, таму што раней на тэрыторыі Крыму знаходзіла здаецца, Севастополі. Я не памыляюсь, у Севастополі былі часткі военно-марскога флоту Расійскай Федэрацыі, якія там па нейкай дамоўленасці там перабывалі. Зараз іх там не павінна перабываць. І ўвогуле там не павінна перабываць будь-якіх
воєнних частин особисто Російської Федерації. Про адноўленне тэрыторый, про адноўленне ўсіх гэтых руйнаванняў, якія адбыліся, маюць быць за рахунак Расійскай Федэрацыі. Усе тыя замарожаныя актывы, якімі зараз там хізуюцца Спалучаныя Штаты, але ніяк не могуць іх афіцыйна перадаць Украіне, таму што гэта такія непаганыя грошы. Але вырашылі, што там прынамсі гэты адсотак, які там накопліваецца з гэтых грашэй, якія там знаходзяцца ў заходніх банках, прынамсі з гэтага адсотку пэўныя сродкі будуць перадавацца ўкраіне. Так вось, за рахунак гэтых жа самых грашэй Пампео прапаноўвае аднаўляць Украіну, каб ні Спалучаныя Штаты не фінансавалі сама гэта ўсё, ні еўрапейскія нейкія інстанцыі не фінансавалі гэта ўсё. Але гэта не адмяняе магчымасць гэтых самых краінаў далучыцца да гэтага самага аднаўлення ўкраіны. Ось, і два астатніх самых важных пункты, напэўна, гэта Украіна як найшвыдша мае далучыцца да НАТО, дзеля таго, каб усе краіны Еўропы і НАТО усе краіны Еўропы і НАТО былі, скажем так, гарантамі бяспекі для Украіны. Ну і гаранты, скажем так, эканамічнага развіцця Украіны гэта уступ да еўразвязу. Ось, што, скажем так, гарантуе стабільнасць эканамічнага развіцця Украіны і заходняя скіраванасць развіцця палітыкі і ўсіх астатніх галінаў вытворчасці сама Украіны. Уласна, я не маю з чым паспрачацца па ўсіх гэтых пунктах, якія выклаў пан Пампео. Так, зараз посчитаю, что вы тут накидали. Так, поляки. Так. Ну вы там все ніяк там с поляками. С поляками не разберетесь из этой своей волынской війни. Так, і так само даў парады, калі можна іх так назваць, ці выклаў свой уласна план дапамогі Украіны, таксама пан Пампео. Там 7 пунктаў. Зараз я ўсе зачитаю, але потым там на асобных пунктах мы яшчэ паразмаўляем асобна. Так, раскрыты энергетичный потенциал Америки. Як пишуть автори статті, це підняло економіку США та зменшило російський бюджет, який фінансує воєнний злочин. Відновити зв'язки з Саудовською Аравією та Ізраїлем, разом співпрацювати проти Ірану. За словами Помпео, це стабілізує Близький Захід, полегшить кризу в Газі та створить можливість для Саудовської Аравії приєднатися до США у витисненні Росії з глобальних енергетичних ринків. Запровадити реальні санкції проти Росії. Автори визначають нинішні західні санкції щодо Кремля порожніми. Посилити оборонну промисловість Америки, щоб показати противникам, зокрема Росії та Китаю, що вони не можуть конкурувати із США. Далі цитата. Економіка Росії менша за економіку Техасу. Ми не можемо дозволити Китаю зрівнятися і перевершити США. Помпео та Урбан пишуть також про необхідність відродити НАТО. Так вони називають зобов'язання для всіх країн Альянсу виділяти принаймні 2% свого ВВП на оборону. Вони також пропонують підняти планку витрат до 3%. Створити для України програму ленд-лізу на $500 мільярдів. Далі цитата. Замість того, щоб обтяжувати платників податків США додатковими рахунками, нехай Україна позичить стільки, скільки їй потрібно.
щоб купити американську зброю, щоб перемогти Росію. Так ми допомагали Британії у Другій світовій війні до Перл-Гарбор. Мовиться у плані Помпео. Таким чином, каже він, ми можемо надіслати чіткий сигнал пану Путіну, що він ніколи не переможе. Зняти всі обмеження на типи зброї, які Україна може отримувати та використовувати. За словами Помпео, це відновить позицію сили, за якою, як він вважає, Путін зіткнеться зі зростаючими витратами та не матиме жодних шансів на подальшу вигоду від війни. Так, ну такі досить змістовні пункты, и что хочется у гэтых пунктах адзначыць. Па-першае, гэта тое, што насамрэч санкцыі, якія ўводзяцца, яны не вельмі працуюць. Не вельмі працуюць, таму што збольшага іх спрабуюць абыходзіць праз трэція краіны, плюс праз некаторыя не вельмі дбайныя фірмы. Фірмы прадстаўнікоў і так далей. У тых жа Сполученых Штатах, я перакананы, дастаткова людзей з пратухшымі мазгамі, якія лічаць, што Пуцін сильны, а Зеленскі слабы, як казаў Гордон. Вось, таму, калі яны маюць яшчэ нейкі бізнес, там увогуле нічога не, акрамя магчымасці прысесці на пэўныя тэрміны, нічога ім не заважае дапамагаць абыходзіць гэтыя самыя санкцыі. Таму гэтыя санкцыі, па сутнасці, не працуюць. Па-другое, на што ён звяртае ўвагу, што гэта сапраўды так, гэта павялічыць энергетычны ўдзел Амерыкі ў міжнародным плане. Таму што пастачанне гэтых самых энерганосьбітаў, якіх называюць, гэта тое, за рахунак чаго зараз жыве Расія. Таму што, уласна, калі там з нафтай і газам яшчэ плюс-мінус мінусуюць гэта ўсё, але электрычнасць працягвае пастачацца, яна не то, што нават там не абкладаецца нейкімі санкцыямі, але Расію складана выціснуць з рынку гэтых самых энерганосьбітаў, таму што яна там папросту дамінуе, таму што не мае канкурэнцыі. І Сполучаныя Штаты маюць па меркаванню Помпео стаць гэтым самым канкурэнтам, які б мог там і, па-першае, выціснуць Расію з гэтага рынку і пачаць там дэмпінгаваць дзеля таго, каб зменшыць прыбутак самай Расіі. Што яшчэ хочацца адзначыць, гэта пра НАТО. Тое, што збольшыць ВВП, якое будзе выдзяляцца на абаронную прамысловасць з 2 до 3%. Гэта, ну, скажем, гэта досыць істотна. Таму што сучасныя рэаліі паказалі, што кожная краіна мае быць гатовая. І гатовая нават калі, там, напрыклад, той же самой Португаліі, якая там на краю кантынента знаходзіцца, там мала што можа загражаць, але гэта не азначае, што яна не мусіць падтрымліваць іншыя краіны таго ж самага свайго кантынента. І дзеля таго, каб была магчымасць падтрымліваць іншыя краіны, трэба мець, скажем так, пэўны рэзерв. І саме пра гэта кажа Помпео, што трэба ўжо зараз пра гэта думаць і вылучаць пад гэта, ўжо планаваць свае бюджэты у краінах НАТО саме з разрахункам на гэта. І Анкл Хога таксама вітаем мы у чаціку на Ютубе. І яшчэ ён кажа пра ленд-ліз. Той ленд-ліз, які падпісаў Байден, але які не пачаў працаваць, ён неяк так радасна быў спрыняты, што ленд-ліз, як у Другую светавую, там все такое, але у выніку нічога там не запрацавала. І вось пан Помпео кажа, што трэба проста даць Украіне ўсё. Скажем так, каб не даваць гэта ўсё за рахунак падаткоўцаў у Сполучаных Штатах,
Сполучених Штатов. Просто давайте дадим это все у кредит. Ну, ленд-лиз это есть, так званый кредит. Давайте дадим это все ленд-лиз Украине, хай она возьме на 500, дадим им лимит на 500 миллиардов, а 500 миллиардов это просто овер дохуя. Это овер дохуя. 500 миллиардов. Ну, давайте все, что у нас есть на 500 миллиардов, мы дадим Украине, и все. И они просто там яны знішчаць все, що больше нічым дапамагаць не патрэбна будзе, яны самі там вырашаць все свае праблемы, таму што уласна яны умоўна кажучы з гаўна і палак зрабілі зброю і спынілі наступ напрыканцы лютага напрыканцы лютага 22 года, таму што ўсё, што на той момант было з іншаземнага у Украіны, гэта энлавы і джавеліны. Гэта папросту пераносныя процітанкавыя ракеты. Ну, як РПГ, толькі такі пасучасней, значна сучасней і саманаведзеннем. Все, больш нічога не было у Украіны. І нават гэтага выстачыла. Гэтага хапіла дзеля таго, каб спыніць самую другую па моцы, як лічылася, армію свету. Бо калі зараз даць усё просто там і даць і гэтае ж самае і Брэдлі, і там і кулемёты, і там і ракеты, і гэта і ППО, гэта ўсё даць Украіне, просто там ліквідуюць гэтую Расію. Просто ліквідуюць. І як потым Украіна будзе за гэта разлічвацца, разрахоўвацца за гэта ўсё, гэта ўжо іншае пытанне. Я перакананы, што Украіна вырашыць гэта ўсё. Сутнасць тым, каб Украіна заставалася Украінай. Гэта першаснае пытанне. А як за гэта ўсё потым разлічвацца, як-небудзь там ужо, гэта ўжо другаснае пытанне. Парашенко там шакаладак подвезе. Открой бізнес у Техасе. Будет там рошены свои, вафельками своими будет торговать. И так и откупится Украина от Сполучених Штатов за ленд-лиз на 500 миллиардов. Тому это выглядает так, разумно. Тому что, не давать за рахунок уласного бюджету, потому что там... И это как раз таки кажет про то, что там той же самый Трамп казаў Байдену, што ось там мы там прыязджае Зеленскі, ён там найвыдатнейшы зараз трахаш у свеце, ён прыязджае там і пастаянна, як ён прыязджае, ён едзе дадому з грашыма. Умоўна, тому што фактычна фізічна ніякіх грашэй там не атрымлівае. Заўсёды там прыязджае і едзе з грашыма, і гэта грошы нашых бюджэтнікаў, платнікоў падаткаў. А там у Техасе сцена на мяжы з Мексікаю не пабудаваная яшчэ. Таму сама адсылка на гэта, яна мае месца быць, тое, што ўсё гэта мае быць у крэдыт. За гэта ўсё Украіна потым разрахуецца. Як яна разрахуецца? Я перакананы, там, калі гэта будзе прынята, разрахуецца Украіна і нават тымі ж еўрапейскімі крэдытамі, і там Еўропа, якія грошы Украине под гэтую справу надасць, і все будзе добра. Галоўнае, каб Украіна засталася. Гэта першасная задача сама для Украіны. Як там гэта все будзе, гэта ўжо іншае. І щось там яшчэ зараз перагляну, що там яшчэ было. І таксама не менш важна, гэта зняць усе абмежы. Усе абмежы па выкарыстанні зброі, якую будуць надаваць Сполучаныя Штаты, і гэта таксама вельмі важна, таму што вось гэта усялякія абмежанні, там туды не біце, сюды не страляйце, там туда не хадзі, сюда хадзі, снег башка попадет. Гэта у рэаліях вайны гэта выглядае смешна выглядае. Гэта выглядае як парады гетманцева. Для того, каб не страждаць ад спёкі трэба не выходзіць на сонца. Гэта крынжаціна.
Ось тому ось такий ось є план у Помпео, який принаймні виглядає досить реалістичним, досить таким непоганим у очах американських платников податков, тому що там, ну, про те, що яны мусять за гэта все платіць, вогуле про гэта ніводнага слова няма. Ось. І гэта такі званочак для таго, якім чынам наступны прэзідэнт Сполучаных Штатаў мусіць рабіць, тому што як бы, ну, той же Помпео, нягледзячы на тое, што ён былы гэты самы дзяржаўны сакратар, які ўплыў ён мае, і не просто так яго у Вашингтон-посце публікуюць. Таму ось так, чакаем. В прынцыпе, колькі тут засталося? Лівень, верасень, кастрычнік, лістапад. 4 месяцы. 4 месяцы засталося чакаць выбараў, і там пасля выбараў там месяц на раскачку, скажем так, 5, ну, здесь бліжэй до Нового года уже можна там чакаць нейкіх там аб'яваў пра тое, як там що будзе развівацца ў плане гэтага ўсяго. Да таго ж там увосень яшчэ будзе гэты другі саміт міру, там, дарэчы, да гэтага саміту міру Зеленскі сказаў, што будзе там штосьці зроблена, і больш дасканалы план саме міру і дасягнення міру будзе там прад'яўлена. Так, давайте почитаем ваши комментарии. Так, до речі, як в цій темі не розібрався, але чому ленд-ліз так і не запрацював? Тому що підписали магчимість ленд-лізу, але сам ось гэты ленд-ліз не запустили. Скажем так, як гэта працуе, гэта тое, што ты, ну, як у тым же, наприклад, каб было зразумела, у автосалоне. У автосалоне можна набыць машину, можна взять машину у ленд-ліз. І ось тое, што падпісаў Байден, гэта тое, што ён абвесціў, што ягоны аўтасалон можа выдаваць ленд-ліз. Выдаваць машыны, скажем так, у ленд-ліз. Але сама ось заключіць ось гэтую дамову пра атрыманне ленд-лізу яна не была заключена. Просто там агаласілі, што мы можам зрабіць ленд-ліз. І все. І далей за тое, што мы можам, яно не пайшло. Тое ж самае, што ось закон пра множнае грамадзянства. У першым чытанні яго прынялі, і все. Але пакуль ён не пройдзе другое чытанне, не будзе падпісаны прэзідэнтам Украіны, закон пра множнае грамадзянства ў Украіне працаваць не будзе. Гэтак же самы ленд-ліз. Першую стадыю, скажем так, зацверджання ён прайшоў, а далей гэта ўсё не пайшло. Таму што не пайшло. Так, абсолютно точно не хочешь, и так далее б нам. Ну, так, тому що там, напевно, щось і було по тим, що за рахунок Сполучених Штатів це все мало бути. Ось, а там не вельми-то хотіли, щоб Сполучені Штати за це все платили. Так, на той момент поставки йшли по плану, і типу без ленд-лізу, типу вистачало виділених коштів і не було потреби в кредитуванні, типу там хз. Ну, там насамрэч все так заблитано було і незрозуміло, коротше. Бо хотіли і так допомагати, і так давати, і потім для чого, і так і не запрацював гэты ленд-ліз, тому що, напевно, боялися, що України може не стати, і хто тоді буде за гэта все разлічватися. І тому, мабуть, і не запустили гэта все. А зараз уже, якби, ну, такої безпосередньої такої погрози зникнення України нема, тому можна, якби, під будучі заслуги, як кажуть. Дякую, власне, так і думав, що туди вирішили поки що обходитись без допомоги в борг. Так, мені не подобаються мішечки під очима Івана. Треба патчів дослати. Що за патчі? Почему тут патчі, да? Це не мішечки, це просто лампа. Лампа в мене стоїть високо. І коли я
крыху опускаю голову, попросту тень так падает. Тобто, коли я сяду ось так і буду там до гори і твар піднімати, ось тому ось так. Бачиш, як я піднімаю голову, немає нічого. А коли я трошки опускаю, просто так відтіняє. Лампа просто стоїть високо. Тому все нормально. Але коли хочете щось закинути, ось карта. Карта, можна закинути на эту карту що-небудь. Це власне моя карта на підтримку мені, каналу, ну, коли мені, то і каналу, і так далі. Але, я вам нагадую, от это самое то. У описанні під відео на ютубі є повне описання всіх призов, які будуть розігруватися під гэтым розыгрышем. Тому що гэта збор розыгрыш на беларускі добровольчий корпус на 2 потужных FPV дроны. Ось для беларускага добровольчага корпусу, для моих знайомых з беларускага добровольчага корпусу. Тому ось туди варто закидать. Там разыгрывается и лампа з міни, і размаляваныя класныя тубусы, і ночные лампы патрыятычных каляроў украінскіх, і там тубус класны для гэтых, для чертежоў і всялякіх таких штук. Ну, для чаго заўгодна можна выкарыстоўваць. Ну, ось таму ось так. Таму ось сюды, першую чаргу, трэба закидывать что-нибудь, каб там было, каб удзельнічаць у розыгрышы, атрымліваць прызы і падтрымліваць беларускі добровольчы корпус. Так, в принципе, все я тут сказал. Це косметичний засіб, метод. Такі папірці, просякнуті різними, я знаю такі штуки. Давайте ще порекомендуємо масажний салон доброго спеца, декуру, зокрема, там все. Ну, а у меня есть это, я хожу, у меня был цей ніготь урастав, і я хожу час від часу, там, мені контролюють, это, мені дивує, як називається эта спеціальність, які там з ногтями на ногах працує лекар, подолог. Я думал, подолог, это у меня ассоциация, то есть падеж скота, это когда там всякие коровы мруть. И подолог, это у меня здесь там думки, коли мне кажется, подолог. Это той, кто занимается этим падежом скота. Значит, это оказывается той, кто ногти там на ногах робить, чтобы они не урастали, как у меня. Ось, що тут? Тикток зауважив, що я не активний в ефірі. Іди ти лесом, Тикток. Так, що вони там мені пропонують? Зараз, секунду, тут треба. Капчу. Капчу треба у Тикток. У Тиктоці треба було капчу зробити. Щоб я став активним в ефірі. Ой, Тиктоці Олексій. Так, Олексій Кузьмицький, один глядач у Тикток, при том, что проглядывал 427. То есть 427 людей зашли, поглядели, ну, ебать долбоёб. И пошли далее там котиков глядеть. И Порошенку. Зигоном. О! Хоть сюда, что покажу. Я не могу с этой хуйни. Так, масажне. До речі, масажне мені щось треба. Але грошей на це нема. Ви бачите, у мене одно плечо нормальне, а другое такое ненормальне. Ось. І це сумно. Так. Кожні 2 тижні глядачі стає на одного більше. Так, працюйте над тим, щоб глядачів ставало ще більше. Скільки там зараз? Мені показує 4. Мені показує зараз 4 глядача на Ютубі і 1 у Тиктоці. Тому розповсюджуйте, пропонуйте, показуйте відео, хай люди приходять, глядять, коли не можуть глядати у ефірі, у прямому ефірі, хай глядять у записі. Поширайте канал, тому що -1 підписант було 988, сьогодні глядів було вже 987 зараз. Глядим, только да, 880, я сотку лишнюю накинул. 887.
подписчиков. Было 888. Была такая классная лічба. Так, 6 в чате пише. А, ну да, уже 6 стало. Мне написалось 6. Пишешь и 6. Ну, мне не потрібно ні психіатр, ні психолог. Я сам кого хочеш можу ще психокаратеюсь по этой штуці подтягнуть. Так, ну и давайте до опошней темы, до вселякой кринжатины. Кринжатина это просто, я не могу глядеть белорусские ленты новинов без этих самых, без узгадки про кринжатину. Потому что Радио Свобода, это попросту, мне такое уражение складається, що у беларускім Радіо Свобода тим, що вони друкують у Телеграмі, увогуле нема редактора. Увогуле нема редактора. Тому що їм там просто хтось надсилає текст, і його там Ctrl-C, Ctrl-V, все, запостить, і все. І більше нічого не потрібно. Тому що там, по-перше, вони мова, це просто. Один пост там на белорусской, ну, на сучасной белорусской, другий пост на Тарашкевице. Тарашкевица это быцем бы белорусская, ну, как бы она называется белорусская до русификации 39-го года, она называлась Тарашкевица. Там крыху больше мягких знаков и так далее. Там, ну, трошки іншие правила. Потім то, що у їх то Європейський Союз, то у їх уже Європейський зв'яз. Причому може йти пост, де написаний текст, і там у них Європейський Союз, а наступний пост у них вже йде і скорочення ЕЗ, Європейський зв'яз, і де там сувязь, де логіка там у гэтых усіх постах, при тому, що ну, в Тарашкевиці так само буде зв'яз, і на сучасній білоруській буде зв'яз. Але чому у одних текстах у їх йде союз, європейський, а у других зв'яз. От що, грошей нема на редактора? Ну, я сумніваюся, там грошей, хоч там жуй тим, чим, звичайно, не жують. Але кожен раз щось нове. Потім пішли вони ще далі. І вони почали видумувати нові слова. Знайшов слово, там щось про олімпійську бігунню. Бігунню. Але у Свободы гэта стала бегуха. Бегуха. Напэўна, по асацыяцыі хтось там з тых, хто пісаў гэты тэкст, узгадаў рапуху. Ну, рапуха гэта жаба. Жаба по-беларуску рапуха. І ён выйшаў, ну, рапуха, бегуха, ну, все так, шосьці там жаночага роду. Ось. І слово бегуха, ну, яно ў мяне адразу нейкі дысананс выклікала. Ну, як, адкуль бегуха? Я зайшоў нават у Google перакладач. Ну, ніяк не бегуха. Я не памятаю, здаецца, бегуння. Зараз я... Каб уже не быць галаслаўным. Бегунка. Ну, бегуння. Можна казаць і бегуння, но гэта не будзе, прынаймні, памылкай. Но ніяк не бегуха. Ну, гэта просто як абраза. Бегуха. Я калі читаю такія, ну, сапраўды, у вас што, няма грошай рэдактара наняць? Хто бы, не то, што нават рэдактара, просто чалавека, які просто перачытваў гэтыя тэксты, якія вы там выдаеце, і даваў добро на іх. Таму што гэта просто такая... І гэта там выданне, якое лічыць там сябе незалежным, нацыяналістычным, беларускім, якое беларускія словы нават каверкае. Ну, і каб я быў беларускай бегунняй, і мяне б назвалі бегухай, я б судзіўся за гэту хуйню. Я б шчыра, я б судзіўся, і я б выйграў, бо гэта, я б лічыў гэта за абразу.
ТЦК пишет, бегуха, и это что-то по-ростовскому. Ну, здесь там так. Скажу, что это такое бегуха. Это просто где-то кринжа просто такая. Вот. Ну и сегодня не могла не порадовать меня, конечно ж, светоч наших этих, светоч белорусской этой, як и демократы. Ось. Заголовок под артикулом на її власному каналі. Я вінаваціла сябе, що стільки гадоў жила, не звертаючи увагу на тое, што адбываецца ў маёй краіне, сказала Тихановская, якая галасавала за Лукашенко. Дарэчы, пра што яна таксама казала. Ось. І у апошнім абзацы яна кажа, што калі ў 20-м годзе мяне пыталі ў інтэрв'ю пра нацыянальную сімволіку, я не магла адказаць на пытанне пра гістарычны бел-чырвона-белы сцяг, бо ўсё жыццё жыла пад савецкім чырвона-зялёным і ніколі не звяртала на яго ўвагі, але пасля ўсё набыло новыя сэнсы. І гэта проста ось, як бы, гэтага чалавека называюць там нейкім нацыянальным лідарам. Нагадаю, калі камусьці цікава, знайдзіце інтэрв'ю Віктара Бабарыкі, гэта адзін з кандыдатаў на выбары. Але кандыдатам ён так і не стаў, таму што яго пасадзілі. Гэта кіраўнік Газпромбанку, расійскага Газпромбанку, ну толькі беларускай дачкі гэтага расійскага банку. Банк, дарэчы, сам па сабе непаганы. Быў у мяне крэдыт у гэтым банку. Але потым яго перадалі ў іншы банк, а потым я яго не сплаціў, таму што я з'ехаў. Карацей, залога на 14 тысячаў. 14 тысячаў залога, но я не даплаціў гэтаму банку. Ось. І там яго пытаюць, такі як бліц-апытанні, і там яго пытаюць, а які сцяг? Чырвона-зялёны ці бел-чырвона-белы? Ён кажа, я не магу адказаць на гэта запытанне. Потым яго пытаюць, там, герб той, які зараз, ці пагоня. Тут зноўку не магу адказаць. А потым у якімсьці інтэрв'ю гэты чалавек распавядае, што як Кастусь Каліноўскі мог змагацца за Беларусь і беларусаў, калі Беларусь толькі абвясцілі ў 1918 годзе. Беларуская Народная Рэспубліка была абвешчана ў 1918 годзе. Як Каліноўскі ў 1863 на сваім паўстанні мог змагацца за Беларусь? І гэта чалавек, за якога там збіраліся галасаваць беларусы. І зараз, калі ён выйдзе з турмы, ён скажа, я все перасэнсаваў. Бел-чырвона-белы сцяг, пагоня. І гэта называецца не перасэнсаваць. Гэта называецца пераабуцца. Тое самае, што зрабіла Тихановская, власна. Таму што, акрамя таго, што яна не разумела, як гэта так. Бо яна ўсё жыццё пражыла пад чырвона-зялёным, а тут раптам ёй сказалі, што бел-чырвона-белы. Гэтак жа самае яна казала і пра тое, што мудрая Масква і мудры Пуцін, аказваецца, існуюць у гэтым сусвеце. Ось, гэтак жа самае, як і муж, якога яна носіць там фотачку на папачцы, паўсюль з сабой цягае і ўсім паказвае, які вядомы шанавальнік рускага міра, які наведваў Крым у незаконны спосаб і казаў, што рускі мір он гораздо шире, чем территория Российской Федерации. Ось, таму гэта кринжаціна, яна, напэўна, ніколі не скончыцца. І вось гэта ж самая Тихановская раз на тыдзень стабільна на сваім дэмакратычным беларускім нацыяналістычным канале раз на тыдзень стабільна публікуе якую-небудзь херню на расійскай мове. Чаму на расійскай? Таму што трэба, каб русакі гэта чыталі. Таму што для іх. Быццам бы гэта ўсё. Ось. Ну і казаў, што трошкі кринжаціна яшчэ з Алімпіядай. Дарэчы, на канале Карася пабачыў там часткова гэтую кринжаціну. Ну, зразумела, па-першае, гэта той, хто, як гэтых называюць, рэжысёраў там, ці там пастаноўшчыкаў гэтых адкрыцця, ён ввогуле нейкі адбіты. Таму што зрабіць вось гэтую пастанову з
нейкіх там ЛГБТшнікаў пад тайныя вечары быццам бы. Гэта, ну, які розум трэба мець. Это просто, я не знаю, які трэба мець розум. Але гэта, ну, ён ужо выбачыўся за гэта, але, ну, каму патрэбны гэта ягонае выбачэнне? Як табе насруць на твар, і потым, ой, выбач, гэта твой твар быў, я думаў, гэта прыбіральня, а гэта, аказваецца, твой твар. Ну, і як бы, які сэнс мне будзе ад гэтых выбачэнняў? І, умоўна кажучы, ось, гэты ебанько нассаў у душу ось просто ўсім веруючым. Я не веруючы, таму мне на гэта ўсё адно. Ось. І гэта просто ось паказчык таго, куды ось гэта ўсё, гэта перабольшаная талерантнасць каціцца. Ось. Ну і у Карася, конечно, там шедевральный просто был пост про Олимпиаду. Зачитаю, что пограбовали тренера з Бразилии. Скрали портфель з уласними речами і там значную сумму грошей. І годинник Rolex украли. Потім пограбовали олімпійців з Австралії. Скрали велосипеди та особисті речі. Футболістів з Аргентини скрали власні речі, і туристку з Австралії зґвалтували 5 іммігрантів. І гэта Олімпіада ще тільки почалась. Що там буде далі відбуватися, це просто... Ой, гэта просто... Это просто... Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое. Ось. Тому давайте, калі ёсць нейкія пытаннічкі, зараз там каментары быстренько прочитаю. Ну, давайте не будемо казати, що пані Тихановська нічого не зробила для нас. Вона все ж таки створила неймовірну кількість жартів. Ну, це да. Ну, як Порошенко робить меми за своїх відосів, так хто це? Так і гэта, тут просто... Ой, это просто... А самое, что дзіўнае, там ёсць людзі, якія як бы на сур'ёзных шаг за гэта ўсё там топляць у Еўропе. Они скажут, Света наш президент. И ось гэта просто там... Гэта як лещ Орбана гэтаму малому, які там да яго падбег і пачаў там не за руку ціснуць, а за піджак цягнуць. Так, кокс у бразильців не вкрали. Загалом прототипом цього перформансу була інша картина «Банкет богів» з Бахусом. То Франція. Ну там еліта. Еліту не зрозуміть. Ось, ну ладно, поки не бачу. Давайте, калі ёсць нейкія навіны, калі я штосьці там такое прапусціў, давайте накіньце там у чатик, мы гэта абмяркуем. Пытанні, калі якісь ёсць, накіньце ў чатик, мы таксама абмяркуем. А я пакуль што нагадаю, што вы можете паставіць падабайку, можете потым, калі выйдзе відэа, уже як відэа, напісаць каментар. Можете зрабіць рэпост у якія-небудзь сацыяльныя сеткі ці там каналы, у якіх вы прысутнічаеце. І дзеля чаго гэта неабходна? Для того, каб алгарытмы Ютуба зразумелі, што тут цікава, што тут ёсць пра што паглядзець і што потым расказаць сваім дзецям пасля вайны. Таму што сама праз гэтыя дзеі, праз каментары і лайкі, падабайкі, алгарытмы Ютуба разумеюць, што гэта ўсё цікава. І для таго, каб наша спільнота пашыралася, гэта беларускамоўная з украінскімі сэнсамі гурточак гэтых людзей пашыраўся, і каб кожнага разу не на аднаго гледача за 2 тыжні ставала больш, каб кожен тыдзень хаця б на аднаго гледача ставала больш, трэба ўсё гэта пашыраць, бо маіх медыйных магчымасцяў не хапае для того, каб больш ужо, куды ўжо пашыраць.
Таму давайте, подтягивайте там свои коррупцыйныя, калі можна так сказать, сувязі. Ось, пашырайце відэа, прапануйце там знаёмым, братам, сёстрам, бацькам, усім, каго ведаеце, гэта все паглядзець, пракаментаваць і напісаць. Таксама не забываем пра збор. Я бачу, што за эфір ніхто сюды нічога не закінуў, типа просто виджет не працуе. Потому что сума неяк не змянілася, што крыўдна, ў прынцыпе, але не смяротна. Ось, да таго ж нагадваю, што гэта не просто збор, а збор розыгрыш. А пра тое, што разыгрываеце, можете паглядзець у апісанні пад відэа на Ютубе. Там, калі там не атрымліваць щось з QR-кодам, ёсць спасылка на Манабанку. Ось, і калі вы уже там закінулі уже все, што толькі змаглі туды, і у вас яшчэ засталося там щосьці, можете закінуць ось сюды. Гэта моя уласная картка. Гэтай карткі я набываю сабе малако, кісламалочны тварог, ось, і куряче філе. За што таксама буду асабіста удзячны. Так, ну і давайте там щось там ви написали. Мені вчора дуже сподобався виступ Набіуліної з Центробанку Мордору. Не з'являюся фанатом Набіуліної з Центробанку Мордору, тому не адсочваю яе там падзеі. Ну і бачу, што нічога там вы не написали, значит, все, пытанняў нема, значит, я все, что мог распавесці, распавёл. В принципе, гадзіна 20, нормально, сярэднестатыстычны стрим. Ось, дзякую вам усім за тое, што былі тут гэтым нядзельным вечарам. Дзякую дэтэку, багам дэтэку, што ёсць электрычнасць, прынамсі, хаця б прынамсі ўсё у выходныя дні, калі ў мяне ўласныя стрымы. Ось, дзякую, што пісалі, каментары стваралі, актыўнасць і гэтак далей, задавалі свае пытанні, щось там абмяркоўвалі, гэта ўсё вельмі спрыяе развіццю канала. Таму ставце лайкі, пішыце каментары, падабайкі, рэпосціць і ўсё такое. І не забывайце на потужныя FPV-дроны для беларускага добравольчага корпусу закінуць трошкі грошей. Так, все, дзякую вам вялікі. Слава Украіне і жыве Беларусь!